так. Так, ага, гэта сюды, а вось гэта сюды. Так. Ну, здаецца, павінна атрымацца. Ну, вось, болтики гэты вот прыкручу, клеем залью і парадак. Застанецца толькі з колерам вызначыцца. Ну, каб Касі спадабалася. Лесик, я иду. Ой, не поспел. Ой, не поспел. Не атрымаецца сюрприз. Лесик, прывітанне. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Кася. Лесик, а что тут отбывается? Что тут робят мои ручки? Ну гэта я... Ты что, узял их без дозволу? Лесик! Ну, Кася, разумеешь? Некие болтики, клей. Ты что? Зламаў мои ручки, и пакуль мяне не было, хотел хутенько их адрамантаваць, каб я ничего не заўважыла? Не, усё не так. Ага, не так. Хвилиночку, Лесичек. Ну, рассказывай. Что? На что ты мои ручки взял и взломал? Кася, я хотел тебе сюрприз зрабіць. Який сюрприз, Лесик? Взломать мои ручки? Не зламаў я их. Я хотел тебе сконструяваць ручку, якая сама піша. Як гэта? Сама піша? Ну вось так. Ты яе ў лапки бярэш, і яна пачынае пісаць. Пачынае пісаць? А што? Усё, што ты захочаш. Ты толькі падумаеш, а яна пачынае пісаць. Лесик, давай. Что? Ручку! Я буду писать! Ой, яна будет писать! И я уже ведаю, что... Олеж! Ніяких Олеж! Ну, послухай мяне, калі ласка. Справа ў тым, што... Ну, я яшчэ не зрабіў. Як не зрабіў? Ну, вось так, не зрабіў. Не дадумаў яшчэ. Кась, ну не засмучайся. Я абавязкова придумаю. По всяким выпадку буду вельмі стараться. Кася, а давай зараз паглядзім мультфільм. Ён абавязкова табе настрой здыме. Добра? Лесик, что гэта? Гэта спартыўны інвентар. Які інвентар, Лесик? Дзе ручка, якая сама ўсё піша? Кася, канструкцыя яшчэ недапрацаваная, пацярпі. Колькі? Ну, вынаходніцтвы, Кася, хутка не робяцца. Над вынаходніцтвамі, Кася, трэба вельмі добра падумаць. Колькі? Ну, я не магу адказаць на гэтае пытанне. О, давай лепей фізкультурай зоймемся, га? Выбірай, у якую спартыўную гульню пагуляем. Нічога з таго, што ты прынёс, мяне не зацікавіла. Зусім нічога? Зусім нічога. А таго, што мне цікава, у цябе няма. О, а што гэта? Уключы свой камп'ютар, я табе пакажу. Вось! О, так я ведаю! Гэта чарлідзінг. Так, мне ён вельмі падабаецца. А вось такіх прыгожых каляровых штучак у цябе няма. Прывітанне ўсім! Прывітанне, Марго! Піпедастры. Што? Піпедастры. Так называются прыгожыя каляровыя штучкі, з якімі танцуюць чарлідзеры. Так, я ведаў, але забыўся. Лесик, тебе подслухаешь? Дык ты ўсё ведаешь, толькі забываешь. Ой, ну так, здараецца, што нешта і забываюся. У цябе, Лесик, дрэнная памяць. Нормальная у мяне памяць. Нормальная, добрая, выдатная. А вось і не. А вось і так. А вось і не. Нормальная. А вось і не. Выдатная. Не, дрэнная. Выдатная. Я лічу, што твоя памяць вельмі дрэнная. А я лічу, выдатная. Калі ласка, не спрачайцеся. А каб памяць была добрая, яе трэба трэніраваць. А як? Вельмі проста. Напрыклад, вершы вучыць на памяць. Ой, вершы вучыць. А я готовы, я готовы. Я таксама, толькі не сёння. Сёння нейкая
зусім да вершаў не гатовая. А ёсць і іншыя варыянты. Якія? А вось якія. Паглядзіце на дошку. Запомніце літары, якія я напісала, і іх колькасць. Ага. А цяпер я дошку закрываю. Ну, расказвайце, што запомнілі. На дошцы была літара А. Так, і 2 літары Б. І 3 літары В. Так. Правильно, малайцы. Ага, усё так, Молодцы. усё так. А цяпер адвярніцеся, заданне ускладняецца. Цікава. І што зараз Марго напіша? Лесіка, глядзі ва ўсе вочкі і запамінай. Добра, ты таксама. Усё, глядзіце. Ага. Усё, час выйшаў. Ну, што запомнілі? Сінюю двойку. А далей чырвоную лічбу 1. Так, малайцы. А далей што было? Далей лічбы былі сінія. І чырвоныя. Так. А якія і колькі? Не памятаем. Не памятаем. О, 2 сінія двойкі. І 2 чырвоныя адзінкі. Не засмучайцеся, я напісала. Сапраўды не вельмі просты ланцужок. Але памятайце, і вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, таксама. Калі гуляць вось у такія цікавыя гульні, памяць будзе трэніравацца, і вершыкі ў школе будуць запамінацца хутка і лёгка. Так, Кася, цяпер кожны дзень гуляем у такую гульню. Дамовіліся. Дамовіліся. Мне вельмі спадабалася. Вось і выдатна. А зараз давайте крыху адпачнём. І мультфільм паглядзім. Паглядзім. Кася, Лесик, танцуйте. Я не умею. А ты танцуй, як умееш. А я танцую вельмі прыгожа. Але зараз мне не хочацца. Але трэба. Чаму? А вось чаму. Пісьмо! Добра, можете спыніцца. Марго, хутчэй раскажы, хто ж нам пісьмо даслаў? Пісьмо нам даслала Софійка Мікуліч. Софійка жыве ў Чавусах. Вучыцца Софійка ў 4 класе і вучыцца, дарэчы, вельмі добра. Малайчына, Софійка! З пачатку навучальнага года прайшло не так шмат часу, а Софійка ўжо паспела атрымаць 9 па матэматыцы і літаратуры, 10 па беларускай мове, 8 па англійскай мове і яшчэ шмат добрых адзнак. Мы вельмі табой, Софійка, ганарымся. Так трымаць. А яшчэ Софійка вось што нам даслала. Які прыгожы малюнак! Папросту цуд. Софійка, малайчынка, дзякуй табе за пісьмо і малюнак. Дзякуй вялікі! Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы нам таксама пішыце, расказвайце пра сябе. Нам вельмі прыемна з вами пазнаёміцца і пасябраваць. Наш адрес 220 807, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Можете дасылаць свае лісты і на электронны адрас, які вы бачыце на сваіх экранах. А для Софійкі і для ўсіх вас, шаноўныя сябры, у нас зараз Мультфільм! Вось і надышоў час развітвацца. Дзеткам трэба ў садкі і школы накіроўвацца. І мне таксама. Жадаем усім выдатнага дня! А мы з вами хутка сустрэнемся зранку У нашым добра